Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем. Гузова версія. Подъем, хлопцы, день давно на дворе. Подъем, хлопцы, день уже давно на дворе. Самый час для тренировки ауслы. Я так і подумав. Мені здається, наш гузик трохи перегибає. І нас за собою тягне. Ханна, стройся в центрі. Ханна! Можно один раз поесть перед патрулем? Голодная усла, уважливая усла. Голодная усла, уважливая усла. Детая мышь. Вечером Ханна побегла до хворой своячки. Сказала, что постарается вернуться на досвідку. Ха, видать, не надто старалася. Добре, у нас нема часу. Ми мусимо триматися нашого розкладу з мишшу або без яє. Ходім, хлопці. Тримайся строю, Аполлонік. Набирайте темп. Раз, два, раз, два. Орех! Глядзі, каго я сустрэла па дарозе дамоў. Вітаю, Кар'я. Як справи ў Редстоуне? Я ўжо пахваліўся, Хані, ўсё проста цудоўна. У іх з'явіліся трусяняты. Малайцы, мае віншаванні. Без вас не было б Редстоунавай чарады. Мы запрашаем вас адсвяткаваць. Прыйдзеце абавязкова. Адбой. Паешце, хлопцы. Добра адпатрулявалі. Гус, у Редстоуне цяпер трусяняты. Ну хіба гэта не цудоўна? Ты мусіла ляцець з кіхарам на патруль. Ведаю, прабач, але... Я не цярплю адсутнасць дысцыпліны ў трусоў. Пагатоў не пацярплю ад мышы. Супакойся, Гус. Калі яна не выконвае сваю працу, то і ў маёй аусле не патрэбна. Думаеш, я не спраўлюся? Лічыш мяне не вартай праз памер? У цябе нават вусы кароткія. О, трусы!
Ханна, ти куди? Вяртаюся на ферму. З мяне досыць гузавых загадаў. Лепш бы я ніколі не сустракалася з трусамі. Малайчына, гус. Думаю, варта перапрасіць. Я капітана Услы і буду рабіць, што палічу патрэбным. Кіхар, злятай па Ханну. Скажы, мы просім яе прыйсці на свята ў Рэдстоун. Ёй трэба час супакоіцца. Каб вы ведалі, раззлаваныя мышы даволі небяспечныя. Гус вырашыў, што ён галоўны над усімі. Ха. Ханна! Ханна! Ты ж не направду пакінула ўзгорак. Напэўна, трэба больш часу. Лепш вярнуся да нары. Там ёсць чым заняцца. Выхадны табе пойдзе толькі на карысць. Ты так перапрацоўваеш. Крываўнік і яго армія не ладзяць выхадныя. Іншым ты таксама не даеш прадыхнуць. Проста паспрабуй расслабіцца на свяце. Хутка пачнецца бура. Дакладна варта расслабляцца. Ані катоў, ані сабак. Кіхару падыходзіць. Ханна, ты ж не збірайся тут застацца. Так і зраблю. А што, вярнуцца на ўзгорак і слухаць гузавыя абразы? Не, я застануся тут. Паляцелі ў Рэдстоун, Ханна. Паглядзім на трусянят. Такая радасць. Не ператварай яе ў смутак. Добра. Паляцелі. Але адзін незадаволены позірк ад гузы, я яму вушы накручу. Усё будзе добра, Ханна, слова Кіхара. А дзе вартавыя, Карыя? Ды недзе тут, здаецца. Дысцыпліна ключ да дабрабыту ў чарадзе-сыне. А гэта што? Відавочны сляды. Надта відавочна, дружа. Ліса лёгка знойдзе па іх вашу нару. Пакуль не знайшла. Пашанцавала. Зірніце на ўваход. Любы барсук пралезе. Гус, здаецца, ты перабольшыў з крытыкай. Згадай, што мы тут госці. Добра, я звычайны эксперт у бяспецы. Што я магу ведаць? Упэўнены, ты шмат ведаеш. Жахліва. Катастрафічна жахліва. Можа, прызямліцца, пакуль вецер не сціхне? О, добрая думка. Кіхар!
Ханна? Ханна! Где ты? О, нічого мілейшого не бачила. У їх твої вуші, Аксамітка. А на чым яна ляжыць, Кар'я? Гусіны пух. Гусі дазволілі назбіраць каля сажалкі ў нізіне. Ён прыемны і мяккі. Ха, толькі пра гэта вы і думаеце, каб было мякка і прыемна. Дзіцячы ложак мусіць быць глыбейшай. Ночы ласка праскочыць у нару і схопіць малых, а вы не заўважыце. Тут у Редстоуне мы адмовіліся ад жыцця ў страху, Гус. У Чарадзеку Раслепа мы баяліся ўвесь час, а тут не хочам так. Значыць, вы верыце, што вас абароніць Фрыз. Але ён абараняе толькі тых, хто абараніў сябе сам, Кар'я. Чаго Гус такі раззлаваны? Што на яго найшло? Ёсць 3 версіі. Правільная, няправільная і гузава. Да ладно. Так высоко? Ханна! Кихар! Я тут! Ханна! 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 Я ніколі не спушчуся. І ніхто не даведаецца, дзе я. Вядома, ты спусцішся. Ну? Як тебе зовуть? Мяне Кутаска. Вітаю, Кутаска. Мяне Ханна. Дык як мне спусціцца? Ну, ты ж сюды забралася, значыць, можаш і спусціцца. Гэта закон дрэва. Але я ўпала з чайкі. І спусціцца гэта не забрацца. Я мыш, а не вавёрка. Каб спусціцца з высокай краіны, трэба навучыцца быць вавёркай. Цудоўная флейра, Кар'я. Адгадваю, што каменьчыкаў 2. Аксамітка пытае, дзе ты? Аглядаю перыметр. Раз больш ніхто ў Редстоуне не турбуецца пра Іліляў. Пяток адчуў бы небяспеку. Ён не можа прадказаць кожную праблему. У іх такі расхлябаны лад жыцця, калі б я мог, я б прывёў бы жыхароў Редстоуна ў форму. Ты чакаеш Ханну з Кіхарам, прызнайся. Думаю, яны не праляцяць. Яна была вельмі раззлаваная. Лепш я вярнуся на ўзгорак, Арэх. Не ўпісваюся ў кампанію. Добра вам пагуляць. Не, ты надта баішся. Даверся дрэву. Закон гучыць так. Як адзіны з дрэвам станеш, то ніколі не ўпадзеш. Што значыць адзінай з дрэвам? Гэта проста вялікая расліна. Не, Ханна. Дрэвы старыя, нават старадаўнія і вельмі мудрыя. Глядзі туды. І туды. На дрэве паўсюль жыццё. Дрэва наш дом. Яно дае і ежу і прытулак. Яно адчувае сонца, вятры і дажджы і размаўляе з намі праз лісце. Даверся дрэву, Ханна. Палюбі яго, і яно абароніць цябе. О, дрэва сапраўды цудоўнае. Згодна.
А цяпер спускайся. Малайчына, Ханна. Але наперадзе яшчэ доўгая дарога і вельмі шмат небяспек. Якіх, напрыклад? У ніжняй краіне жыве сава. Лепш паспець спусціцца да змяркання, пакуль сава не выправілася на паляванне. Мне падабаецца на дрэве. Кіхар! Я тут! Гус, там Ханна! Усё кепска, кепска! Супакойся, што здарылася? Моцны вецер збіў Кіхара. Ханна ўпала ў лес, і Кіхар не знайшоў яе. Магчыма, Ханна знікла назаўжды. Не, пакажы, дзе яна ўпала. Мы знойдзем Ханну. Так, мы знойдзем яе, Гус, ты я. Так, сюды. Мне тут праўда падабаецца. Цяпер я ведаю, як спусціцца, кутаска. Сумняюся, што ты паспееш да ночы, Ханна. Сава хутка прачнецца. Зямля не можа быць далёка. Бачу яе! О, любімая зямелька! Гей, палюй на іншым дрэве! Ты тут нікому не трэба, дзюбастая! Фух, ледзь не папалася. Я ўжо адчула яе пах. Як мне спусціцца незаўважнай? Сава паляціць на начное паляванне. Тады і спусціся. Хутчэй бы паляцела. Яна ўпала недзе тут, але складана сказаць дакладна. Бо праз вецер у вушах было толькі і так бясконца. Гэта агромністы ўчастак. А яна маленькая мышка. Не проста мышка, а Ханна. У яе моцны дух. Вон там нейкі цень. Я павартую тут. Нельга так з'яўляцца і паўжаць трусоў. Што вы тут робіце? Выйшлі на варту. Усім прыйшла адна думка. Мы не заснём, калі ніхто не трымае варту. Мы таксама. Гус меў рацыю наконт аховы Рэдстоуна. Любы Лі лёгка знойдзе іхнюю нару. Стары добры Гус, часам ён раз'юшвае, але справу сваю ведае. Калі падумаць, у яго вельмі складаная праца. Так, каб ён не прышчамляў нам хвасты, мы б расслабіліся, як каровы. І дзе б мы тады былі? Як Гус частенька любіць казаць, цана свабоды – няспынная пільнасць. Думаю, варта ставіцца да гузавай дысцыпліны з большым разуменнем. Прынамсі, нейкі час. Сава ўсё яшчэ там. Напэўна, чакае, пакуль узыдзе месяц. Стане прасцей паляваць. Пэўна, добра жыць на дрэве, кутаска. Я ніколі не адчувала сябе так бяспечна. Няма лепшага месца, чым дрэва. Там унізе ты ўвесь час уцякаеш, хавайся, абараняйся. А тут быццам іншы свет. Калі зноў захочаш уцячы ад наземных турбот, вяртайся адведаць кутаску на дрэве. Ханна! Дзе ты? Нехта шукае цябе. О, гэта Гус. Адзін з трусоў, пра якіх я казала. О, калі ён не замаўчыць, яго высачыць сава. Не падобна да Гуза. Звычайна, ён больш за ўсіх думае пра бяспеку. Ханна, адкажы! Гус, цябе пачуюць Лілі. Калі б я не быў такі ўпарты, яна не апынулася б тут. Гэта мая віна, Кіхар. О, вы з Ханнай заўсёды рыкаеце адно на аднаго ўвесь час. Яна ведае, што ты нічога такога не меў на ўвазе. Яна магла параніцца.
Треба адшукаць яе. Гей, зараз нехта адшукае цябе. Ханна! Дзе ты? Ханна! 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 Ханна, не! Пачакай, пакуль сава адляціць. Калі я буду чакаць, сава схопіць гуза. Але што ты можаш зрабіць саве? Не ўяўляю. Але калі гуз загіне праз мяне, гэта будзе мучыць мяне да скону. Ханна! Калі ласка, адкажы! Можа, яна ніколі больш не адкажа. О, кіхар! Што я нарабіў? Ханна, ты ў парадку? О, дзякуй фрызу ды ўсім вясёлкавым пасланцам. Як цудоўна, Ханна, гэта ты, Ханна, гэта ты. О, Ханна! Кіхару так шкада, што ўпусціў цябе. Што з табой здарылася, гуз? Скачаш па цёмным лесе, равеш, як конь. Я проста шукаў цябе. А як жа правіла ауслы? Уночы маўчы, бо ад Ліля не ўцячы. Як ты збіраўся мяне ратаваць, калі б цябе з'елі? Так, я трохі расслабіўся, але мусіў адшукаць цябе, каб папрасіць прабачэння за свае сённяшнія словы. О, не тут і не цяпер. Я скажу, калі можна перапрашаць. А зараз дадому, пакуль нехта яшчэ не надумаў нас упаляваць. Дзякуй, што навучыла мяне быць вавёркай. Убачымся! Наземныя істоты ўсе крыху таго. Ты абразіў мяне перад усімі, таму і перапрашаць павінен перад усімі. Прабач, што сказаў, быццам ты не спраўляешся, прабач, што накрычаў. Я памыляўся і быў несправядлівы. Выбачэнні прынятыя, хай усё будзе па-старому. Не па-старому, Ханна. Ты выратавала маё жыццё. Цяпер я ведаю, што памер не паказчык адвагі. І ганаруся нашым сяброўствам. А ты не такі ўжо і благі, гуз, калі і не брэшаш, як ліса. О, гей, я не брашу, як ліса. Ну так, хутчэй, як ганчак. Ха-ха-ха. Ханна, стройся ў цэнтры. На ўзгорку ўсё вярнулася на свае месцы. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Леі Тацяне Ляўковіч, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.